Змена ў профільным лагеры «Лідар» доўжыцца ўсяго тыдзень, таму ні хвіліны не страчваецца дарма. Падчас разнастайных трэнінгаў школьнікі займаюцца тут развіццём сваіх лідарскіх якасцяў, вучацца быць актыўнымі, ініцыятыўнымі і адказнымі. У гэтым ім дапамагаюць валанцёры, у тым ліку іх равеснікі. Мы действуем в рамках международного проекта «Равный обучает равного». Сегодня у нас такой тренинг, как «Время говорить нет». То есть мы учим ребят как-то сказать «нет» курению, алкоголю. У нас есть программа «Школа лидерских наук», которая была написана в 2014 году. Это программа — участница республиканского конкурса и победитель республиканского конкурса на лучший профильный лагерь. И мы эту программу уже реализуем четвертый год подряд. Эта программа направлена на развитие молодежной инициативы. Пуцёўку ў «Лідар» кожны з іх атрымаў у якасці ўзнагароды за поспехі ў вучобе і грамадскай дзейнасці. Да прыкладу, пінчанка Марыя Буката не толькі член дзіцячага парламента, але і юнкор газеты «Пінскі веснік», а яшчэ піша вершы і спявае ў хоры. Я думаю, что опыт в лагере мне пригодится в жизни. И мне он нравится тем, что в этом лагере нам дают свободу наших мыслей, но в то же время все мероприятия стараются провести так, чтобы вовлечь всех детей. Мы разговариваем о различных социальных проблемах, о качествах современной молодежи, современного лидера, какими мы должны быть и какими должны быть люди вокруг нас. Даніил Ліцвінец прыехаў з Кобрына. Па выніках змены ён прэтэндуе на статуэтку «Лідар 2017». Меня отправили сюда, так как я состою в пионерском совете, участвую во всех районных мероприятиях и школьных и занимаюсь вокалом. Нас здесь учат быть жизнерадостными, позитивными, всегда идти вперед, ни шагу назад, быть настоящими лидерами. Упэўненасць у сваіх сілах надае рабятам і ўдзел у незвычайным цыркавым праекце, у якім выхаванцы моўчыцкай санаторнай школы-інтэрната удзельнічаюць ужо некалькі гадоў. Лепшыя з іх таксама адпачываюць тут і ахвотна навучаюць сваіх новых сяброў таму, у чым дабіліся поспеху самі. Международный цирк-проект существует уже 4 года. К нам приезжают профессионалы из Берлина. Они подарили нам этот реквизит. Они обучают нас тонкостям циркового мастерства. Усяго за тыдзень удзельнікі лагера навучыліся спрытна хадзіць на хадулях, жангліраваць, выконваць элементы паветранай гімнастыкі і балансаваць на шарах. Змена праляцела хутка. У розныя куткі вобласці падлеткі павязуць новыя ўменні, незабыўныя ўспаміны, адрасы новых сяброў. Не знаю, где еще на этом свете есть такие же места. Мы Алена Ракуць, Яўгенія Мароз, Юрый Цітоў, тэлерадыёкампанія «Брэст».